Уладзіслаў Біран вядомы на Беларусі афтальмолог. Ён кандыдат медыцынскіх навук, аўтар шматлікіх навуковых прац. Шмат хто на Беларусі, ды не толькі на Беларусі, удзячны яму за вернуты зрок. Не буду таіцца, Уладзіслаў мой зямляк і сусед з маленства. Раслі, гадаваліся разам. У адной школе вучыліся. Толькі я выбіўся на філолага, ён вывучыўся на акуліста. Хоць мы разам раслі, але я дагэтуль ні разу не пацікаюся, як не дзіўна. Што ж яго скіравала на гэты шлях, на акуліста? То што? Не наша тагачасная местачковая рэчаіснасць, і сямейныя традыцыі ягоныя бацькі былі настаўнікамі, як быццам бы не спрыялі гэтаму, не кіравалі на гэта. А вось ён, выпускнік першага пасляваеннага выпуску мормальскай школы, стаўся першым з мормальцаў-акулістаў. То адкуль гэтыя імпульсы? Адкуль гэтыя вытокі? Будучы невялікім хлопчыкам, Уладзіслаў якраз ехаў у вагоне, а было тое ў першыя пасляваенныя гады. Праз вагон ішоў апалены порахам чалавек. Ён быў сляпы. Ягоная сляпата ўразіла Уладзіслава. Як жа яму сляпому жыць? Ці можна нешта зрабіць для яго, для такіх, як ён? Вось з гэтых спачуванняў, мусіць, і пачаўся Біран-акуліст. Па праўдзе, вайна акрэсліла ўсе нашы думкі, нашы настроі, пачуцці на ўсё жыццё. А колькі у нас у Мормалі было танкаў пасля вайны? Ты ходил на танки, наверное? Ну, и на танки, и стрелял, из всякой зброи. Ага. Ну, уже, что называется, наган, там, автомат, винтовка, это... Ну, мы вот там танков. Так на нашей задеревце танков стояло. Один при одном. А один при одном. До чего мы первались? У вас там больше было, чем у нас. И у нас у кожного было, амаль у кожного по танку своим было. Ну, а у нас амаль у кожного по 2, по 3 автоматы, винтовки, это в каждом окопе. И ховали от своих батьков, родных, как не ведали. И збираемся и начинаем стрелять вверх. Калі пачыналася вайна, Уладзіславу было 6 гадкоў, а ў 45-м ужо пад 10. А гэта не так ужо мала, каб запомніць жахі вайны. То, што помніцца Уладзіславу, слыннаму цяпер акулісту, пра вайну. По нашему местечку проехали на мотоциклах черные, брудные, запыленные, некие шерые люди с какими-то стрельбами на шее. Быстро пролетели по дороге, значит, а потом некалькі чалавек з іх зайшлі ў нашу хату. Адзін застаўся, паглядзеў, што ў нас ёсць у доме, убачыў, што здесь... А ваш дом быў прыстойны, у вялікім садзе, мы ж суседзі былі. Незвычайна сялянская хата, там на 2 канцы ці на 1, а у вас і пакойчыкі былі. Ну, амаль лічу, што гарадскі такі дом. На той час сучасная кватэра была. Зайшоў, загадаў, каб прынеслі яму яйкі, малако. Тут жа у двары выпіў некалькі яек, запіў малаком з гладыша, потым нешта на зразумелай мове стаў гаварыць маме і паехаў. Мама ж не зразумела з яго размовы? Ну, мусіць, зразумела, бо яна тады настаўніца, да, мусіць, яна нешта зразумела. Хаця яна добра нямецкую мову не ведала. Кое-што она зразумела. І вось яна тады хуценька адправіла нас у павеце. Нас было 6 чалавек з мамай, 3 дзяцей. Адправіла нас у павець. Сама стала быстренько прабачце, хутенька прыбіраць у хаце, вынесла рэчы нашы, і надвечорак прыйшоў гэты немец.
Мусіць не проста нейкі немец. Мусіць прычыне, мусіць не... Ну, нейкі... Як вы там Здаецца, фельдфебелі мама называла яго. А можа, Гауптман? А можа, хто яго ведае? Вось. І, значыць, надвечорак он прыйшоў, і, значыць, калі убачыў, што нас трое, дзве дзяўчынкі маленькія, і я, он стаў нас частаваць цукеркамі. Мусіць, добры настрой яго быў, ці што? Ну, пераможцы. Ці ён хацеў спадабацца. Вось. Ну і стаў распытваць, як каго завуць. Нарэшце, значыць, уцяміў, што сястрычак звалі Нела і Алла, а мяне Уладзіслаў. І калі ён даведаўся, што я Уладзіслаў, яшчэ раз перапытаў. І он тады пайшоў у пакой, прынёс яшчэ цукерак, сам пачаставаў дзяўчынак, а мяне паклікаў пальцам да сябе. Ком. Калі я падышоў, і ён мяне страшэнна ударыў сваім кованым ботам у жывот. І я так мне было балюча, што я страціў прытомнасць. І апамятаўся толькі тады, калі мама трымала мяне на руках, сама ціха плакала, а гэты кат рагатаў. І паўтараў пры гэтым Уладзіслаў Пшек, Уладзіслаў Шайзе. Шайзе – это кепска. Ну, гэта дрэнная лаянка. І, аказваецца, як потым ён ужо расказаў бабулі, яго адзін паляк, Уладзіслаў, калі яны ішлі праз Польшчу, чуць не застрэліў. І па гэтаму ён вельмі так мяне не ўзлюбіў. І пасля гэтага, калі ён толькі з'яўляўся у нас у двары, я некуды хаваўся, і мяне хавалі, каб ён мяне ці не расстраляў, ці зноў так не пабіў. Аднойчы карнікі праз наша мястэчка ішлі з сабакамі, з аўчаркамі. Ну, вялікі атрад. А мы, дзеці, они нас не чапалі, ну, нам было цікава, і мы, дзеці, праз плот паглядалі на іх. Ну, як самы уже старэйшы з нашай сям'і, з дзяцей нашай сям'і залез на плот і паглядаў, якія там вялікія сабакі, як немцы. Цікава, які ідуць, з песнямі хадзілі, я помню таксама гэта. Да, але, ну і вось, я стаяў, значыць, на плоце, вот, і адзін немец спусціў з ланцужка сваю вялізную аўчарку, і тая у момант вока прыгнула на плот, дзе я стаяў, поклала руки мне на... Пробачьте, поклала лапы мне на... Поклала лапы мне на плечи. Так она же рывком это все заробила? Рывком, это імгненна было. І я толькі адчуў перед сваімі вачыма, перед сваім тварам я вялікую, мокрую, гарачую зяпу, якая, вось, здаецца, праглыне маю галаву. І я, зразумела, страціў прытомнасць. І як потым расказвала мне мама, сястрычкі пазвалі маму, мама мяне доўга адхажвала. І пасля гэтага, і па сённяшні дзень у мяне засталося нейкія гідлівыя адносіны да сабак. Я іх вельмі баюсь. Дасталося будучаму акулісту не толькі ад фашысцкіх набрыдняў, але і ад іхніх паслугачоў. Сям'я Біранаў была досыць заможная. Перад самай вайной ягоныя бацькі набылі аж 3 веласіпеды, 2 вялікія, 1 маленькі. І даліся ж ім гэтыя веласіпеды. Спачатку на іх паквапіліся немцы. Але ўвачуены былі і якомусь паліцэйскаму бобіку. І ён давай спаганяць Біранаў тыя веласіпеды. Колькі Уладзіслава маці не казала, што на тых веласіпедах даўно ўжо немцы катаюцца, не паверыў. 3 разы ставіў паліцэйскі хлопчык да сцяны.
3 разы страляў. І толькі так, пераканаўшыся, што веласіпедаў тых у Беруно няма, пакінуў да смерці перапалоханага хлопчыка. Ну, это такія цяжкія, сумныя. А можа, што і гераічна рабілі вы вайну? Такія падшыванцы. Ну, як гераічныя. Ну, вось, вот один раз я чуў. Да, раскажу. У 42-м годзе немцы, каб свой парадак у Косці усталяваць у нашым мястэчку, рашылі адкрыць школу. Ну, там жа, дзе яна і была. Ну, прыгадалі, каб жанчыны памылі, усё там расставілі, ну, так, як патрэбна для того, каб можна было ісці ў школу. І для того, каб уже паказаць, што гэтаму школа, значит, будзе прапагандаваць ідэі фюрэра, павесілі, значит, у холе гэтай школы партрэт Гітлера. Ну, былі хлопцы старэйшыя за мяне, я уже быў сярод іх малым, і яны рашылі, ну, ісці ў школу ж заставіць все равно, а яны рашылі так свае адносіны да гэтага зрабіць такім чынам, выкалаць Гітлеру вочы партрэце. І вось аднойчы вечарам сабраліся ўсе, і я таксама быў, і от старэйшыя хлопцы мяне яны туды не пусцілі. Вот я паглядаў, здалі у траве ляжаў, а яны падкраліся, зайшлі, ну тады ж ніхто нічога не зачыняў, не замыкаў, вот, адкрылі, залезлі, паставілі, як яны расказвалі, стол, потом на стол табурет, узялі палку вострую нейкую, і канцамі павыкручвалі на гэтым партрэце, там, дзе вочы павыкручвалі так, што нават гэта партрэт Гітлера нельзя было пазнаць. Вот. А ты з травы паглядаў? А я з травы, я ўжэ быў як бы на шухері стаяў. А шухер, можа, акуліст пачаўся тады з сябе? А можа быць, так сказаць, такую аперацыю, хаця я не ўдзельнічаў, але мне вельмі хацелася там удзельнічаць і быць там радам. Ну і пасля гэта, зразумела, шум быў вялікі, гэтых хлопцаў забралі, значыць, у паліцыю, завезлі ў раён, іх там катавалі, іх бацькоў таксама вызывалі, білі нагайкамі. Ну, усе прызналіся, і дырэктар школы, як уже Кулакоў яго прозвішча было, ён уже заступіўся за ўсіх гэтых родных. І сын жа там быў, вот Родзік. І пасля гэтага, в общем, все осталіся жывымі, нікого не расстралялі, акрамя таго, што катаванні былі. Нехта ўлагодзіў все-таки, а пра гэту падзею ўсе мормалі. Усе ведаюць. І цяпер ведаюць, малодшыя ведаюць. Гісторыя была, безумоўна, яна б і ў наш час. Шумная гісторыя была. Вот мы жылі калісь у вашым садзе ўсе, зрабілі там зямлянку, бліндаж, шмат накатаў было, сядзелі. Ну вот я там не помню тебе, что ты там был, але ты там был, сам был. Над нами катюши, выли катюши. Стараліна страшэнна было. І аднаго разу над нашим бліндажом прилетел аж вызываючы самолет. Ты гэта памятаеш? Памятаю. Я памятаю, жило там нас человек 20, і ўсе нямоглыя, старыя ці малыя. Ну, жанчыны, разумела, нашы маці. І жылі мы так. Яны тады маладыя былі, толькі для нас они маладыя былі, по 18-20 гадоў ім было. Пакутвалі мы там каля 9 месяцаў. І вось аднойчы збілі над нами, где-то над Залужжам самолет, і гэты самолет доўга пікіраваў і упаў у суседнім гародзе, у гародзе цёткі Маланіі. Ну і, зразумела, ўзарваўся.
Але это вельмі блізка было ад нашага бліндажа. Да, гэта было Вымираецца сотні метраў, сотні метраў. 100-120 метров. Мог бы і больше. у нас. Мог бы і у нас уладзіць. Вось. Ну, і пасля гэтага мы его уже, калі вайна закончылася, яго раскапалі, вось, шукалі пілота, ну, але ці ён катапульцироваўся, ці што, астанкаў яго не знайшлі. Але ж самолет там мусіць ісці. Там мусіць, там і сядзіць. Ужо там, гэта было даўно, ўсё зарасло, зразумела, уже гэта месца цяжка знайсці, але мусіць там... Не, я б знайшоў. Я і хачу знайсці. Там нумар ёсць, там можна знайсці. А ці захаваўся хоць цябе адзін здымачак даваенны? Вось адзіны. Вось я магу табе паказаць. Гэта мой тата, моя мама. Ну і я такі вось паміж імі. Вось, нешта так не спадабалось мне, калі мяне здымалі. І гэта адзіны здымак, які захавала моя маці. Это ўсё самае, можна сказаць, дарагое, што ў нас засталося пасля вайны. Разам з сваёй сям'ёй Уладзіслаў прайшоў і праславуты азарыцкі лагер. Уражанні пра той лагер ва Уладзіслава шчымліва пякельныя. Уладзіслав, а ці прыгадваеш што такое самага? Значыць, ну, жылі нас. Пасля фронт пачаў, немцы пачалі рыхтаваць да наступлення. Нас перагналі. І нас з нашага бліндажа перагналі. Нас пагналі ж пад Бабруйск. Чаму? А вот вы кудысьці наш патрапілі? Куды вы патрапілі? Ну, нас жа гналі тады разам. Разам гналі? Разам гналі, а потым мы адсталі, бо тады ўжо я захварэў на тых і я, і сястрычкі, і цёця Ліда, нябожчыца. І вы патрапілі? І мы спыніліся і сказалі ўжо гэтым паліцаям, якія нас гналі: страляйце нас тут, мы нікуды не пойдзем. Вось. Ну і спыніліся яны, паехалі кудысьці ўперад, а потым вярнуліся на падводзе, кінулі нас у гэту падводу і павезлі некуды. І мы аказаліся ў гэтым азарыцкім лагеры, у гэтым пекле. Выкінулі нас на мёрзлую зямлю, нічога не было, нейкія ёлачкі, купіны, мы там сярод гэтых ёлачак нейкіх наслалі, леглі туды на гэтую мёрзлую зямлю, трошкі зарыліся ў снег, які ўжэ патаяў пад намі. Ну і так больше я нічога не памятаю. Памятаю толькі тое, што калі я ляжаў уже у палаце з прывязанымі рукамі і, як цяпер разумею, стаяла кропельніца надо мной. І у вені тырчэла голка. Это страшно. І памятаю, то я у прытомнасці, то я некуды прападаю. І вось такі факт я памятаю. На маіх руках памёрла моя старэйшая сястра Нела. І вось, калі стала дрэнна... Та сама Нела, якую немец цукеркам частаваў. І вось, калі гэта... Я бачу, што рядом Нела уже моя нешта закрычала, і яна памірае, я тады якімсьці, не ведаю як, слабаніўся адной рукой, а потым другой ад гэтых прывязаных бінтоў, неяк выхапіў, ці я выхапіў, ці яно само выпала, гэтая кропельніца, і я схапіў сястрычку к сабе на рукі і стаў яе нешта турмашыць, а яна ўжо была халаднаватая, уже, мусіць, яна памёрлая была. І прыбег фашыст у белым халаце, у бліскучых ботах, такі вельмі вялікі, як мне паказалось, схапіў за адну ножку гэтае дзіця, маю сястрычку, і
брыдка так, падымаючы высока перед сабой і адхінаючы ад сябе, панёс у другі пакой. Пасля гэтага я нічога не помню. Вось так памерла, так я памятаю, як памерла моя сястры. І вы страцілі ў Азарычах яшчэ там? І ў Азарычах яшчэ моя цёця, маміна родная сестра, цёця Ліда, адтуль не вярнулась, і малодшая сястрычка Алла. Вайна пакалечыла шмат каго. Не менш іх пакалечылася і пасляваенныя гады на мінах, снарадах, гранатах. І не дзіва. У нашым мястэчку амаль 9 месяцаў стаяў фронт. То зброі рознай засталося тут процьма. І безнаглядныя дзеці першы дападалі да гэтых смяртэльных цацак і станавіліся іх ахвярамі. А колькі легла наших дзяцей? Дзяцей, колькі наших это... Ты памятаеш хоць кого, хто загінуў з дзяцей? Ну, Свістунов. Свістунов Шура. Шура Свістунов загінуў. Потым... Яго сястра. Сестра яго. Там же. Там же. Пасвілі кароў. Да. Ну, я ж там быў у хаце, у землянцы, дакладней, у Жоржа, калі ён пальцы оторвал, Прикурин Жорж, калі пальцы оторвала. Ён загінуў зусім. Ён потым загінуў. Ён потым загінуў, пад другой. Але саме цікаве, Владислав, што калі адбываліся выбухі, рвалася там міна ці што, высокі слуп, памятаеш? У неба высокі слуп, як грыб. І ўсе людзі, дзе, хто б дзе не быў, на полерах, бягуць і все думаюць, маё дзіцё, мае бягуць людзі. Гэта вельмі кінематографічна. І я памятаю, колькі мне маці не загадывала не ходить. И все равно ходили, загадывала, просила его одной, коли не памятаю кого, уже не памятаю, забила и куски тела раскидала, принесли. И мать долго плакала, а потом так меня отлупцевала. Думала, что ты? Ну, думала, что я там. Вот. И настолько мне было болюче, але я і не плакаў, і поведаў, што я вінаваты. І маці казала, што калі ты яшчэ хоць раз зробіш, то я не ведаю, што сама пайду і падарвуся на міне, каб не бачыць это. Таму што гэта страшна. Ратавала цябе. Гэта страшна было. Мінула шмат гадоў з той вайны. Але мяне ўжо і сталым чалавекам усё цягне на тыя акопы. Усё нешта там трэба. Усё нешта шукаю, знаходжу. Вайна прайшла праз нашы сэрцы і душы. Мы апошняе пакаленне, якое што-кольвек помніць, ведае пра вайну. Пасля нас вайна 41-45 гадоў для ўсіх ужо будзе толькі гісторыя.